За апошнія гады Беларусь з астраўка стабільнасці з мірным небам над галавой нечакана ператварылася ў нешта кшталту гарачай кропкі. Страшнае слово тэракты гучыць з вуснаў Лукашэнкі і яго сілавікоў усё часцей і часцей, а ў навінах рэгулярна з'яўляюцца паведамленні пра нейкія шакуючыя падзеі. Замах на дэпутата Гайдукевіча, спроба забіць Рыгора Азаронка, выбухі ў лясах і на чыгунцы пад Мінскам, перастрэлка і ліквідацыя загадкавага тэрарыста ў Гродні. Але ж калі пільна прыглядзецца, то ўсе гэтыя гісторыі выклікаюць вельмі шмат пытанняў, на якія ніхто не дае адказаў. Таму мы вырашылі згадаць самыя рэзанансныя з іх і паспрабаваць разабрацца, што не так з афіцыйнымі версіямі ўладаў. У пачатку снежня 2020 года быў затрыманы прадпрымальнік Мікалай Утуховіч, які ў нулявыя дзесятыя амаль 7,5 гадоў правёў за кратамі па палітычных артыкулах. Былога палітвязня і яго паплечнікаў абвінавацілі ў падпалах машыны і іншай маёмасці супрацоўнікаў міліцыі. Каментуючы затрыманне, Лукашенко пафантазіраваў, што б было, калі б не выдатная, на яго погляд, праца сілавікоў. Сейчас же мы их все каналы вскрыли. Они везли тоннами оружия через Украину. И если бы эти ребята наши, я всех приказал к государственным наградам немедленно представить, если бы они их не накрыли, ох, нам бы Новый год был Новым годом. Я его, честно говоря, недооценивал. Мне докладывал Комитет госбезопасности, думаю, ну ладно, разбирайтесь с ним. Недооценивал. Готовить теракты по всей стране и уже начали осуществлять. На том и погорели. Але нягледзячы на фантастычную аперацыю супрацоўнікаў КДБ і перакрытыя каналы пастаўкі зброі, ужо вясной наступнага года сілавікі зноў схапілі патэнцыйнага тэрарыста. Тады міліцыя справаздачылася пра затрыманне чалавека, які нібыта праз суткі пасля дня волі збіраўся здзейсніць тэракты ў мінскім раёне Чыжоўка і каля вайсковай часці ў Печах пад Барысавам. Чалавек на відэа 35-гадовы уражэнец Піншчыны Вячеслав Малейчук. Сілавікі сцвярджалі, што ён атрымаў інструкцыі ад ініцыятывы былых сілавікоў Байпол. Сам Пінчук расказаў, што яго вучыў рабіць бомбы нейкі незнаёмец па імені Жэня, з якім той пазнаёміўся ў чаце Мінск-97. Прычым той самы Жэня нібыта быў таксама затрыманы ў Печах разам з ім. Возле учебного центра что вы делали? Ну, мы к нему подошли, там нас задержали. Праз некалькі дзён пасля арышту Малейчука генпракуратура завяла крымінальную справу супраць Байпола і асабіста Святланы Ціханаўскай. Ніякіх доказаў датычнасці апазіцыі прадстаўлена не было, хаця падазраванага беларускія сілавікі нібыта загадзя вялі і кантралявалі. Гэтым хваліўся асабіста Александр Лукашенко, прычым у яго расказе тэрарыст дзейнічаў адзін. Обнаружили мерзавца, заложил взрывчатку в мусорницу. Ну, взрыв и поражение за счет там металла или бетона, что там будет, огромное поражение. И они обнаружили его заранее, ввели, заложил взрывчатку, следом саперы пришли, обезвредили и начали его вести дальше. Поехал в одну из воинских частей, его там взяли. Передали Комитету госбезопасности террор. Дык хто наогул быў з Малейчуком, калі таго затрымлівалі? І як так атрымалася, што схопленага на месцы меркаванага тэракта чалавека проста адпусцілі? Былыя сілавікі з Байполу ў сваім расследаванні расказвалі пра Яўгена Прахарэвіча, даўняга знаёмага мужчыны па івацэвіцкай калоніі. Малейчук сядзеў за крадзеж, а Прахарэвіч за махлярства. Гэты мужчына быў пад асаблівай увагай сілавікоў праз тое, што прыняў у калоніі іслам. А такіх людзей звычайна пільна кантралюе губазік на прадмет датычнасці да радыкальных плыняў. У Байполе лічылі, што Прахарэвічу прапанавалі стаць агентам у абмен на выхад на волю, а яго прыяцель Вячеслав Малейчук проста стаў ахвярай правакацыі, якая ад пачатку і да канца была арганізаваная сілавікамі, каб дыскрэдытаваць апазіцыйныя структуры. Пасля таго псеўдатэракта на сметніцы ў Чыжоўцы сляды Прахарэвіча губляюцца. У выніку праз год пасля затрымання па справе судзілі толькі Малейчука, прычым у закрытым рэжыме, што дазваляе не агучваць ніякіх падрабязнасцяў справы. Суддзя прызнаў ягоную віну ў замаху на тэракт поўнасцю даказанай. Вячеслав Малейчук атрымаў 22 гады калоніі строгага рэжыму, да якіх пасля дадалі яшчэ 3 за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Сёння дэпутат Олег Гайдукевіч выкарыстоўваецца прапагандай ў якасці эксперта па ўсіх пытаннях. Вось ён вясной гэтага года пасля жудаснага тэракта ў Маскве прагназуе аналагічныя трагедыі і ў Беларусі.
Вядома, іх маюць арганізаваць палітычныя апаненты Лукашэнкі і абавязкова перад выбарамі. Такие же теракты готовят у нас. Абсолютно в этом убежден на 100%. Особенно в преддверии 25 года президентской кампании. 25 года. По одной простой причине. Влиять на нас по-другому никак не могут. Ни санкции, ни военный путь, значит терроризм, экстремизм. Сколько спецслужбы уже пресекли терактов и попыток терактов на территории нашей страны. То есть готовиться надо к этому. Гайдукевич, калі верыць у той жа прапагандзе і беларускім сілавікам, у ліпені 21 года сам ледзь не стаў ахвярай самага сапраўднага тэракта. Ягоны дом пад Мінскам спрабавалі падпаліць кактэйлямі Молатава. Тады пацярпела толькі кошка, але ў выніку ізноў супадзення увесь працэс кантраляваўся супрацоўнікамі КДБ і меркаваных тэрарыстаў затрымалі. Але не адразу, а ў той момант, калі яны праз некаторы час спрабавалі ў Барысаве падпаліць машыну нейкага сілавіка. За спробу атакі на дом Гайдукевіча затрымалі членаў адной сям'і, былога міліцыянера Віталя Вайцяховіча, жонку Настасю і ягоных бацькоў Віталя і Вольгу. Іх назвалі выканаўцамі тэракта, але разам з імі за кратамі апынуліся яшчэ некалькі дзясяткаў чалавек, сярод якіх як былыя, так і дзейныя супрацоўнікі сілавых структур. А ў кіраўніцтве гэтай групоўкай абвінавацілі апазіцыйнага дзеяча Вадзіма Пракоп'ева. Ён, як сцвярджала прапаганда, займаўся вярбоўкай некаторых удзельнікаў і сустракаўся з імі за мяжой. Аб'ядноўвала затрыманых альбо наяўнасць з ім кантактаў, альбо знаходжанне ў адных чатах з тымі, хто планаваў акцыі. Гэтую справу з кейсам Малійчука аб'ядноўвае тое, што за удзельнікамі даўно сачылі, а ў групу былі ўключаныя супрацоўнікі спецслужб. У выніку на лаве падсудных апынуліся 18 чалавек, з якіх трое завочна. Дваіх, сярод якіх быў інструктар АМАПа, судзілі за неданясенне, астатніх па вялікім шэрагу страшных артыкулаў. У чэрвені мінулага года фігуранты справы Пракоп'ева атрымалі на ўсіх 240 гадоў калоніі. Найбольшы рэальны тэрмін атрымаў Віталь Вайцяховіч, 21 год. Ягоны бацька быў асуджаны на 19, а маці і жонка на 11. Вадзіму Пракоп'еву па гэтай справе прысудзілі 25 гадоў завочна. У тым жа ліпені 21 года на ўрачыстым сходзе з нагоды Дня незалежнасці Александр Лукашенко ашарашыў прысутных сенсацыйнай навіной. Факты, пожалуйста. Сегодня вскрыты созданные спящие, так называются, террористические ячейки. Так называемые, в кавычках, отряды самообороны. Так они себя называют. Цель этих террористических спящих ячеек, о которых недавно говорил задержанный Роман Протасевич, нам это давно было известно, насильственная смена власти в день X. Гэтыя атрады самаабароны, па словах Лукашэнкі, збіраліся знішчыць лесанарыхтоўчую тэхніку ў лясгасах, падарваць вузел сувязі вайскова-марскога флота Расіі ў Вілейцы, а таксама здзейсніць замах на прапагандыста Рыгора Азаронка. Это случилось прошлой ночью, 1 июля 2021 года. Цель – обездвижить, цитирую, захватить, бросить багажник, вывести в лес, в самое глухое место, отрезать язык, взять ножницы, чтобы сам это сделал. Если не сделает сам, те, кто был нанят за $10 000, деньги были перечислены, он должен осуществить эту операцию и заснять на камеру и выложить в интернет. Тут, напэўна, трэба патлумачыць, што такое атрады грамадзянскай самаабароны Беларусі. Тэлеграм-канал і чаты з такой назвай з'явіліся на піку пратэсту ў верасні 2020 года. Стваральнікам і адным з кіраўнікоў усяго гэтага быў чалавек з мянушкай Дзіс, грамадзянін Германіі расійскага паходжання Дзяніс Хромаў. Як вынікае з прапагандысцкіх фільмаў, амаль ад самага стварэння ў гэтай атрады самаабароны ўкараніліся супрацоўнікі КДБ. Яны прыкінуліся падпольнай ячэйкай і дасылалі Дзісу відэа сваіх трэніровак. У масоўцы там нават зняўся прапагандыст Ігар Тур. Так сілавікі здолелі ўцерціся ў давер да кіраўніцтва АГСБ, а некалькі КДБшнікаў нават сталі мадэратарамі чатаў і маглі бачыць усіх іх удзельнікаў, вялікая частка якіх жыла ў Беларусі. Але вернемся да так званых тэрактаў. Адна з удзельніц атрадаў Наталья Матвеева па мянушцы Актавія прапанавала падпаліць тэхніку ў лясгасе.
Яна паехала на справу яшчэ з двумя мужчынамі. Адзін выконваў функцыі кіроўцы, а другі павінен быў зняць падпал на відэа. Абодва аказаліся сілавікамі, якія на падыходзе да месца акцыі Матвееву і затрымалі. Каб не выклікаць падазрэнняў, яны запісалі фэйкавае відэа з нейкай палаючай развалюхай. А пасля КДБшнікі працягвалі пісаць у чаце ад імя затрыманай жанчыны, якой пазней прысудзяць 14 гадоў калоніі. Дзіс меркаваў, што акцыя выйшла паспяховай і не прывяла да затрыманняў. Гэта натхніла яго да больш радыкальных дзеянняў. Хромаў прапанаваў падарваць расійскую вайсковую вышку сувязі каля Вілейкі. Для гэтай акцыі была замоўленая зброя і выбухоўка, якую забраў са схованкі на ўкраінскай мяжы нехта Алексей Глотаў. Ён мусіў зрабіць схрон для Вадзіма Гулевіча і Кірыла Ашурка, якія збіраліся стаць непасрэднымі выканаўцамі задумы Хромава. Але ў выніку Ашурак адмовіўся ад удзелу ў падрыве, і на справу паехалі Гулевіч з Глотавым, якім Дзіс дасылаў інструкцыі праз інтэрнэт. Яны заклалі выбухоўку і сышлі. На наступны дзень Гулевіч павінен быў уцячы ва ўкраіну, а Глотаў залегчы на дно. Але абодвух разам з Ашуркам арыштавалі і асудзілі на шалёныя тэрміны ад 13 да 20 гадоў турмы. Выбухі на расійскім вузле сувязі ўсё ж адбыліся, але яны не маглі нанесці вялікай шкоды і былі патрэбныя падобна для таго, каб абставіць справу як тэракт на вайсковым аб'екце, а таксама падмануць кіраўніка АГСБ і пераканаць яго, што Расія засталася без сувязі са сваімі падводнымі лодкамі. Увогуле ідэі Дзіса з часам станавіліся ўсё больш радыкальнымі. Ён прыдумаў схапіць Рыгора Азаронка, вывесці ў лес і на камеру прымусіць адрэзаць самому сабе язык. Прапагандыста павінны былі схапіць побач з домам, дзе той жыве з бацькамі. Але і гэтая аперацыя, як высветлілася пазней, пільна кантралявалася спецслужбамі Лукашэнкі. Пасля дзяржаўныя каналы паказвалі відэа, знятае з некалькіх камер, як двое мужчын ідуць насустрач Азаронку, і адзін з іх нападае на прапагандыста. Звярніце ўвагу, затрымліваюць не нападніка, а чалавека, які проста стаяў побач і глядзеў. Затрыманым аказаўся таксіст з Ліды Дмітрый Сасноўскі. Мужчына на судзе заяўляў пра катаванне і лічыў сябе невінаватым. У выніку Сасноўскі атрымаў 20 гадоў строгага рэжыму, а яго падзельнікі аказаліся работнікамі спецслужб, якія за гэты замах атрымалі разам з Азаронкам дзяржаўныя ўзнагароды. Прапагандысту насамрэч нічога не пагражала ад самага пачатку. Некалькі дзён яго ахоўвалі супрацоўнікі КДБ на выпадак, калі раптам нешта пойдзе не па плане. Пасля затрыманняў тэлеграм-канал АГСБ перастаў абнаўляцца, а Дзяніс Дзіс Хромаў знік. Хто ён такі, незразумела і па сёння. Наступны падобны выпадак здарыўся амаль праз 2 гады, у сакавіку 2023-га, праз некалькі тыдняў пасля дыверсіі ў Мачулішчах. Нагадаем, што тады дрон змог пашкодзіць на вайсковым аэрадроме звышкаштоўны расійскі самалёт-разведчык А-50. Адказнасць за аперацыю ўзяў на сябе ўсё той жа байпол. Прапаганда ж назвала ўсю сітуацыю хлуснёй, а насмешлівае відэа з кіраўніком арганізацыі былых сілавікоў Александрам Азаравым круцілі на вялікім экране ў цэнтры Мінска. Але ж у выніку А-50 зляцеў беспаваротна. Днём 19 сакавіка ў Гродні жыхары спальнага раёну пачулі выбухі і страляніну. Праз некаторы час дзяржаўныя СМІ паведамілі пра ліквідацыю замежніка, які планаваў тэракт і аказаў супраціў з выкарыстаннем аўтаматаў і гранат. Мужчыну назвалі Алексеем Ламакіным. Сцвярджалася, што па загадзе так званых збеглых экстрэмістаў ён быў закінуты з Польшчы ў Беларусь з падробленым расійскім пашпартам. Па афіцыйнай версіі Ламакін збіраўся здзейсніць выбухі ў аддзяленнях міліцыі, дамах сілавікоў, чыгуначным вакзале і на прадпрыемствах. Для гэтага ў яго былі 5 кілаграмаў пластыду і іншая зброя. А пасля тэрактаў мужчына планаваў уцячы ва ўкраіну. Але ізноў жа, калі верыць КДБ, Ламакіна вялі больш за месяц, пакуль ён ездзіў па Беларусі, вывучаў аб'екты і рыхтаваўся да выбухаў. И по традиции меркаванага террориста сдымали с разных камер. После двухнедельного изучения города Ломакин приступает к активной фазе воплощения своего террористического плана. В частности, собирает составные части для изготовления взрывчатки. 15 марта он покупает беспроводной звонок с дальностью действия 100 метров, еще один такой же, но уже проводной, а вместе с ним 5 метров кабеля. У гісторыі з псеўдаламакіным было шмат пытанняў.
Чалавек у дзіўным парыку дэманстратыўна не хаваўся, прасіў таксіста ўвазіць яму алкаголь і здымаў кватэры на свой, хоць і падроблены, але замежны пашпарт, пра што гаспадары павінныя былі адразу паведаміць у адпаведныя органы. Ды які быў сэнс у аперацыю ў жылым доме, дзе страляніна можа прывесці да выпадковых ахвяр? Чаму тэрарыста не затрымалі яшчэ ў лесе? У байполе адразу заявілі, што ўся гісторыя правакацыя, а Ломакін гэта насамрэч віцебскі КДБшнік Алексей Захараў. Апытаныя былыя дзейныя афіцеры выказалі версію, што ўся гісторыя магла быць праверкай пільных грамадзян і мясцовых сілавых ведомстваў. А тыя, атрымаўшы інфармацыю пра дыверсанта, дзейнічалі па шаблоне і заявіліся са штурмам на падазроную кватэру. І выглядае, што ніякага Ломакіна ўнутры не было, а штурмавала група Альфа пусты пакой, бо, мяркуючы па відэа прапагандыстаў, знутры ніхто не адстрэльваўся. Пазней, спрабуючы дадаць гісторыі даставернасці, прапаганда нават паказала цела тэрарыста, але гэта выклікала яшчэ больш сумневаў, бо на фота і відэа чамусьці цалкам заблюрылі твар забітага. Які сэнс гэта рабіць, калі раней твар таго Ломакіна ўжо паказвалі на здымках схаванай камерай, незразумела. Гісторыя ў Гродні супала з набліжэннем Дня волі і вялікай нарады Лукашэнкі з кіраўніцтвам сілавых структур, кожная з якіх спрабавала выставіць сябе ў найлепшым святле. Даволі хутка пра тэрарыста Ломакіна ўсе забылі і больш не згадвалі. Прадухіленне чарговага тэракта давялося чакаць нядоўга. У пачатку мая КДБ адсправаздачыўся аб новай справе, прычым у арыгінальнай форме, праз псеўдадакументальны фільм «Убойная посылка», у якім зняліся студэнты і выкладчыкі журфака БДУ. Здорово. Привет. Слушай, Длинный позвал к себе домой, родаки уезжают на дачу. Поехали после универа? Не, я сегодня не смогу, у меня планы после 3 часов. А в 3 ты не сможешь. Нам поставили информационный час. Кино какое-то показывать будут. Про террористов. Про террористов? Калі адкінуць мастацкі падыход, які выклікае недоумение, у сухім астатку гісторыя такая. Цэнтральны герой гісторыі беларус Валерый Водзін, які з'ехаў ваяваць ва Ўкраіну, а пасля пераслаў на радзіму праз Еўропу электрапліткі з выбухоўкай. Атрымаць іх на пошце і перапахаваць у іншых месцах добраахвотнік папрасіў сваіх сяброў. Так за кратамі апынуліся Вікторыя Волчак, Андрэй Григор'еў, Ганна Савачкіна і яе маці Тацяна Русак. Усіх абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве і здзяйсненні акта тэрарызму. Апошні артыкул пасля знялі. Па версіі беларускага КДБ за Водзіным стаяла галоўнае ўпраўленне разведкі Мінабароны Ўкраіны, якое паставіла задачу здзейсніць тэракты на 9 мая. Але па сюжэце фільма яшчэ ў сакавіку хлопец папрасіў Вікторыю Волчак забраць пасылку з электрапліткамі, але тая адмовілася іх закопваць у тайніках. Тады Водзін напісаў іншай сваёй сяброўцы Ганне Савачкінай, але згодна са скрыншотамі перапіскі рабіў гэта беларускі добраахвотнік 16 лютага, яшчэ да таго, як электрапліткі былі адпраўленыя і да адмовы Волчак. У фільме паказваецца, як абедзве прылады з выбухоўкай дастаюць людзі без спецыяльнай амуніцыі, якія відавочна ведалі, што ім нічога не пагражае. Як КДБ наогул даведалася пра ўсю гісторыю, інфармацыі таксама прадстаўлена не было. Ну і нарэшце, чаму выбухоўка была менавіта ў электраплітках, таксама ніхто не патлумачыў. На паказ убойнай пасылкі зганялі студэнтаў усіх ВНУ Беларусі. Падобна прапагандысцкі эксперымент быў ацэнены замоўцамі паспяхова. Затрыманыя ж атрымалі ад 7 да 7,5 гадоў зняволення. 15 лютага гэтага года Лельчыцкая газета раптам паведаміла пра ўвядзенне ў раёне рэжыма контртэрарыстычнай аперацыі. Выглядала гэта падазрона, улічваючы, што знешне нічога ў невялікім горадзе на мяжы з Украінай не змянілася. У той дзень там прайшоў мітынг афганцаў, а памочнік Лукашэнкі па Гомельскай вобласці правёў адзіны дзень інфармавання. Як звычайна, заслону таямніцы прыадчыніў асабіста Александр Лукашенко на наступны дзень. Только что закончилась контртеррористическая операция, которую вы даже не заметили. И хорошо. Это не ваше дело. Вы должны спокойно работать, делать свою работу. Только что чекистская военная операция завершилась. Задержаны были все диверсанты, а среди них белорусы. Пасля СМІ паказалі затрыманых, якія нібыта па заданні Службы бяспекі Ўкраіны рыхтавалі дыверсіі. Выглядалі яны, мякка кажучы, мала падобнымі да тэрарыстаў.
В составе диверсионной группы граждане Украины, Беларуси, а также их пособники. Основные фигуранты – отец и сын Кабарчуки, уроженцы поселка Старая Выживка Ковельского района Волынской области. У родственников при себе было 4 военных вещмешка. В них средства связи, деньги, трекеры, взрывные устройства. Бацька і сын Кабарчукі – людзі з сумнеўнай рэпутацыяй, якія ў момант затрымання былі пад следствам ва ўкраіне за кантрабанду наркотыкаў. На волі яны апынуліся пасля ўнясення закладу, але малаверагодна, каб спецслужбы маглі даверыць адказную аперацыю падобным персанажам. Разам з Паўлам і Сергеем Кабарчукамі затрымалі і беларуса Віталя Ласюка. Той наогул у соцсетках падтрымліваў беларускі АМАП і публікаваў Z-контент. Але калі справа дайшла до суда, то украінцы і беларус пайшлі па зусім розных артыкулах. Кабарчукоў судзяць за акт тэрарызму, агентурную дзейнасць і незаконныя дзеянні са зброяй і выбухоўкай. Па гэтых артыкулах ім пагражае расстрэл. А вось Віталя Ласюка судзяць проста за кантрабанду. Гэта ад 5 до 10 гадоў зняволення. Хутчэй за ўсё, украінцы ад беларускага правасуддзя атрымаюць па максімуме. Але гэта зусім не значыць пра тое, што іх збіраюцца расстраляць. Магчыма, Беларусі гэта трэба, каб пасля перадаць іх Расіі для абменаў. У ліпені інтэрнэт узарвала навіна пра смяротны прысуд у Беларусі грамадзяніну Германіі Рыка Крыгеру. Прычым паведамілі пра гэта незалежныя крыніцы. Дзяржсмі, якія звычайна смакуюць падобныя выпадкі, падазрона маўчалі. Прапагандыстка Людміла Гладкая, якая чамусьці адзіная асвятляла намінальна адкрыты судовы працэс, наогул спачатку адмовілася публікаваць свой рэпартаж. А ў смяротным прысудзе Крыгеру абвінаваціла яго адваката, бо той адгаварыў немца прызнаць віну цалкам. Але па выніку прапаганда не стрымалася. Па іх версіі, немец прыехаў у Беларусь у пачатку кастрычніка мінулага года. Гэта было ягоным праверачным заданнем перад уступленнем у полк Каліноўскага. Па заданні куратара, вядома украінскага, павінен быў фатаграфаваць вайсковыя аб'екты, а пасля забраць з тайніка выбухоўку і пакінуць яе на чыгуначных пуцях станцыі Азярышча. Позна вечарам 5 кастрычніка там сапраўды адбыўся выбух, а на наступны дзень Рыка Крыгера затрымалі ў мінскім аэрапорце. Ён быў моцна здзіўлены, калі яму расказалі пра абвінавачванні. Увесь час, пакуль той быў у Беларусі, за ім сачылі. Падобна, немец стаў яшчэ адной ахвярай правакацыі сілавікоў. Выглядае, што яму сапраўды хацелася змяніць сваё жыццё і далучыцца да якога-небудзь замежнага падраздзялення ва ўкраіне. Але трапіў Крыгер на падстаўны акаунт, які быў пад кантролем беларускіх ці расійскіх спецслужб. Выбух, да якога ён прыклаў руку, пашкодзіў толькі пабочны путь і не нанёс ніякай шкоды ні транспарту, ні людзям. І не мог у прынцыпе, бо з вялікай верагоднасцю яго арганізавалі самі беларускія спецслужбы. Атрымліваецца, немец атрымаў расстрэльны прысуд за фотаздымкі і пашкоджанне рэек. Чаму так сурова? Відаць, беларускія ўлады хацелі паймець нейкія палітычныя ці эканамічныя бонусы і спадзяваліся, што Германія дзеля свайго грамадзяніна пойдзе на саступкі. Але час ішоў, а афіцыйнай рэакцыі не было. Прапаганда ўсяляк пераконвала, што часу няма і трэба згаджацца на ўсе ўмовы. Пасля здарыўся і невялікі спектакль. Лёс Крыгера абмеркавалі на нарадзе ў Лукашэнкі. Прычым на яе для масавасці паклікалі і адваката немца, і тую самую прапагандыстку Гладкую. По нашей Конституции и законам последнее слово всегда за президентом. Обращается, не обращается. Я уже как-то говорил, что самое тяжелое в судьбе президента – это подобные дела, связанные с исключительной мерой наказания. Но решение нужно принимать. Але падобна ўсё было вырашана загадзя. Праз некалькі гадзін пасля нарады Рыка Крыгера памілавалі, а праз пару дзён адправілі на радзіму разам з расійскімі палітвязнямі, якіх пагадзіўся абмяняць на расійскіх шпіёнаў Уладзімір Пуцін. Бонусы, якіх Лукашенка чакаў ад Германіі, ён падобна атрымаў ад Расіі. Крыгера ж на радзіме правярае пракуратура на прадмет датычнасці да тэрарызму і занайміцтва. Агучаныя намі выпадкі далёка не адзіныя, але яны вельмі паказальныя. Ва ўсіх іх ёсць агульная рыса. Усе раскрытыя тэрарыстычныя справы часткова ці цалкам падрыхтавалі беларускія сілавыя ведомствы. Яны любяць прывязваць іх да важных дат, кшталту Дня волі ці Дня перамогі, а таксама вінаваціць у іх арганізацыі краіны захаду. Прычым у выніку ахвярамі правакацый становяцца звычайныя беларусы, якія пасля атрымліваюць касмічныя турэмныя тэрміны за тое, чаго не здзяйснялі. І гэты канвей
веер не збіраецца спыняцца. У наступным годзе ў Беларусі павінны прайсці чарговыя прэзідэнцкія выбары. І чым бліжэй гэтая дата, тым больш беларусаў палохаюць страшнымі тэрактамі, якія нібыта зноў рыхтуюцца праціўнікамі Лукашэнкі.